Кніга роду, раздзел 50. І Язэп прыпаў да твару бацькі і плакаў і цалаваў яго, і загадаў паслугачам сваім, лекарам, каб забальсамавалі яго бацьку. І прайшло 40 дзён, пакуль яны споўнілі загад, бо такі быў звычаў бальзамавання памерлых. І аплаквалі яго жыхары Егіпта 70 дзён. Па заканчэнні часу жалобы Язэп прамовіў да сям'і фараона: «Калі я знайшоў ласку ў вас, скажыце фараону, што бацька ўзяў з мяне прысягу, кажучы: вось я паміраю, у магіле маёй, якую я выкапаў сабе ў зямлі Ханаан, пахавай мяне. Дык я вось цяпер пайду, пахаваю бацьку свайго і вярнуся». Фараон сказаў яму: «Ідзі і пахавай бацьку свайго, як прысягнуў яму». І калі Язэп выправіўся, пайшлі з ім усе паслугачы фараона, старцы дома яго і ўсе старэйшыя гадамі зямлі егіпецкай. Сям'я Язэпа з яго братамі, за выключэннем дзяцей і статкаў, якія засталіся ў зямлі Гашэн. Меў ён таксама пры сабе калясніцы і конікаў, і сабраўся немалы натоўп, і прыбылі яны ў Гаранатат, месца, што знаходзіцца за Ярданам. Там справілі пахаванне з лямантам вялікім і плакалі несупынна 7 дзён. Калі гэта ўбачылі жыхары зямлі Ханаан, казалі: «Гэта вялікая жалоба егіпцян». І дзеля таго названа тое месца Абел-Міцраім. І зрабілі сыны Якуба так, як ім ён загадаў. І занеслі яго ў зямлю Ханаан і пахавалі яго ў пячоры Махпела, якую купіў Абрахам разам з полем на ўласнасць для пахавання ад Эфрона Хетыта насупраць Мамры. Пахаваўшы бацьку, вярнуўся Язэп у Егіпет з братамі сваімі і з усёй дружынай. Па смерці бацькі Якуба браты Язэпа баяліся і казалі паміж сабой, каб часам не ўспомніў ён пра несправядлівасць, ад якой пацярпеў, ды не адпомсціў нам за ўсё ліха, што мы ўчынілі. І перадалі яму, кажучы: «Бацька твой загадаў нам перад смерцю, каб мы табе яго словамі сказалі: прашу, забудзь пра злачынства братоў сваіх і грэх і ліха, якога дапусцілася адносна цябе. Мы таксама просім, каб паслугачамі Бога бацькі твайго дараваў ты гэтую несправядлівасць». Выслухаўшы іх, Язэп заплакаў. І прыйшлі да яго браты яго і, упаўшы перад ім, казалі: «Слугі мы твае». Ён ім адказаў: «Не бойцеся, ці ж можам працівіцца волі Божай? Вы задумалі для мяне благое, а Бог перамяніў яго на дабро, каб узвысіць мяне, як цяпер бачыце, і каб уратаваць многія народы. Не бойцеся, я буду карміць вас і дзяцей вашых». І суцешыў ён іх, ласкава і зачліва гаворачы з імі. І жыў ён у Егіпце з усёй сям'ёй бацькі свайго і пражыў 110 гадоў. І бачыў сыноў Ефраіма аж да 3-го пакалення. Таксама дзеці Махіра, сына Манасы, нарадзіліся на каленях Язэпа. Калі ж гэта прамінула, сказаў ён братам сваім: «Пасля смерці маёй Бог адведае вас і выведзе з гэтай зямлі ў зямлю, якую паабяцаў Абрагаму, Ізааку і Якубу. І калі ўзяў ён прысягу з іх і сказаў: Бог адведае вас, забярэце з сабой мае косці з гэтага месца». То памёр Язэп, маючы 110 гадоў, і забальзамавалі цела яго і паклалі ў скрыню ў Егіпце.